Вас вітае служба інфармацыі тэлерадыёкампаніі «Гомель». У студыі працуе Михаил Синицын. Глядзіце ў гэтым выпуску. У аб'ектыве «Гомельшчына» журналісты і блогеры падвялі вынікі прэс-тура. Першы ў Беларусі у рэгіёне адкрыўся рабатызаваны гандлёвы комплекс. Штучныя кветкі на радаўніцу, экалагічны кошт народнай традыцыі. А зараз аб гэтым і іншым больш падрабязна. Ад вытворчых гігантаў да утульных музеяў у Гомельскай вобласці падвялі вынікі вялікага прэс-тура. Завяршальным этапам насычанай праграмы стаў дыялог з прадстаўнікамі дзяржаўных органаў. Размова атрымалася прадметнай, абмеркавалі ўсё, ад эканомікі да сацыяльнай палітыкі. Пра стратэгічныя мэты Гомельшчыны па развіцці чарнобыльскіх раёнаў раскажуць нашы корэспандэнты. Апрель 1986-го и современную Гомельщину разделяют 40 лет. Распачала сустрэчу медыасупольнасці краіны з прадстаўнікамі дзяржаўных органаў. Прэзентацыя фільму ТРК «Гомель» да гадавіны са дня аварыі 40 эпоха стварэння. Гомельская вобласць сёння – рэгіён, дзе гісторыя пераадолення стала гісторыяй поспеху. Тое, што яшчэ дзесяцігоддзі таму здавалася зонай адчужэння, сёння тэрыторыя развіцця. Дынаміка росту бачная не толькі ў статыстычных справаздачах, але і ў абліччы гарадоў і вёсак. Падмуркам гэтых пераменаў сталі маштабныя дзяржаўныя праграмы па пераадоленні наступстваў аварый на ЧАЭС. Первые 4 программы – это программы, которые были направлены на реабилитацию пострадавших территорий. То есть восстановление этих территорий, переселение, создание им инфраструктуры, жилья, водоснабжения и так далее. То есть максимально нужно было сделать быт этих людей. То уже последующие 2 программы, 5-я и 6-я, это программы, которые направлены конкретно на социально-экономическое развитие территорий. То есть наша задача в сегодняшний день – это развитие территории, это экономический подъем этих территорий. Спикеры на сустрэчы з журналістамі і блогерамі падкрэслілі, кожны укладзены рубль працуе на якасць жыцця людзей. Дзякуючы навуковаму падыходу і жорсткаму кантролю, аграрны сектар Гомельшчыны не проста аднавіўся, а выйшаў на лідзіруючыя пазіцыі. Сёння мясцовая прадукцыя – гэта бренд, за які ручаюцца якасцю. Інвестары і бізнес бачаць у рэгіёне надзейнага партнёра, гатовага да рэалізацыі самых амбіцыйных праектаў. В качестве главного инструмента социально-экономического развития мы определили реализацию инвестиционных проектов. На следующую пятилетку уже в настоящее время сформирован перечень из 150 инвестиционных проектов. Это в промышленности и в сельском хозяйстве на сумму более 8 миллиардов рублей. И именно за счет реализации данных инвестиционных проектов они будут реализовываться в различных отраслях и будет развиваться наше социально-экономическое развитие, и в том числе пострадавших от аварийной Чернобыльской атомной электростанции районов. Асобнае месца ў сістэме постчарнобыльскага аднаўлення займае Гомельскі медыцынскі універсітэт. Заснаваная як прамы адказ на выклікі часу, ВНУ стала сапраўдным інтэлектуальным і навуковым фарпостам рэгіёна. Тут не проста рыхтуюць кадры, тут вядуць унікальныя даследаванні сусветнага ўзроўню па вывучэнні ўплыву радыяцыі на арганізм чалавека. Нашему населению мы показываем, что медицина доступна. Мы приезжаем в отдаленные регионы нашей Гомельщины. Мало того, что мы проводим консультацию, так мы еще и рассказываем, как самообследовать. Мы берем с собой еще и наших студентов, которые непосредственно с нашими практикующими специалистами вместе с ними проводят консультативный прием, учатся, показывают, рассказывают. Ну и, конечно же, проводят научные исследования вместе с нашими специалистами. Для удзельнікаў прэс-тура Гомельская зямля адкрылася з новага боку. Прамы дыялог з прадстаўнікамі улады стаў фінальным пунктам маршруту. Галоўная выснова сустрэчы – Гомельшчына сёння не аднаўляецца, яна актыўна будуе будучыню. Прыярытэты расстаўленыя выразна, бяспека, інавацыі і дабрабыт кожнага жыхара рэгіёна. Тацяна Пеменёнкова, Ганна Кустачова, Валерий Гапанько, тэлерадыёкампанія «Гомель». Заўтра ўся краіна выйдзе на рэспубліканскі суботнік. Гэта не проста працоўная акцыя па добраўпарадкаванні зямлі, на якой жывем. Заробленыя ад яе правядзення сродкі сёлета накіруюць на стварэнне пастаяннай экспазіцыі Нацыянальнага гістарычнага музея. Добрая традыцыя штогод аб'ядноўвае больш за 300 000 жыхароў рэгіёна. Людзі займаюцца азеляненнем, прывядзеннем у належны стан тэрыторый населеных пунктаў, мемарыялаў і знакавых аб'ектаў. Сярод іх на Гомельшчыне комплекс воінскай славы Баграцыён у Светлагорскім раёне, Мазырскі гарадскі радзільны дом, сядзіба Халецкіх і Войніч-Сенажэцкіх у вёсцы Хальч.
Лічбавая будучыня на адлегласці выцягнутай рукі. Гомельскія айцішнікі прадставілі праект, які можа перавярнуць уяўленне аб рознічным гандлі. Рабатызаваны павільён, адзіны ў сваім родзе ў Беларусі, сёння афіцыйна расчыніў дзверы. Тут замест звыклага касіра за прылаўкам высокатэхналагічны маніпулятар, здольны імгненна знайсці і выдаць патрэбны тавар любога памеру. Як працуе разумная кропка продажу, убачыла Тацяна Пеменёнкова. Раней мы заезжали на заправку выключна за палівам, а зараз яшчэ гэта і тэхналагічныя ўраджанні. Гэта першы робот на беларускіх АЗС, які дапамагае ў рэалізацыі нават самых простых жаданняў. Да прыкладу, атрымаць кубачак кавы стала прасцей і хутчэй. Здавалася б, самы просты запыт, але ў рытме сучаснага жыцця і пры інтэнсіўным тэмпе дарог рэчаіснасць дыктуе свае ўмовы. Доўгія хвіліны чакання каля касы могуць сапсаваць настрой нават самаму заўзятаму падарожніку. Для Людмілы і Алесі далёкія паездкі – частка звыклага графіку. І новы робатызаваны павільён стаў для іх нечаканай навіной. Тут няма мітусні і залішніх контактаў. Фактычна ты сам сабе гаспадар. Увидели очень интересный объект. Почитали, что работает робот, стало очень интересно. Конечно, как можно не заехать, не посмотреть на это чудо в современном мире. В текущее время я достаточно часто путешествую по Беларуси, и это первый комплекс, нигде не видела, не встречала. Поэтому, чтобы разгрузить немножко, чтобы в очередях не стоять, достаточно удобно. И самое интересное, еще надо обязательно с ребенком приехать. Шлях ад ідэі да рэалізацыі заняў каля года. За гэты час гомельскія распрацоўшчыкі стварылі максімальна гнуткую і эфектыўную сістэму. Комплекс дазваляе размясціць на гандлёвых стэлажах больш за 300 найменняў тавараў. Прычым робот аднолькава лёгка спраўляецца з розным асартыментам, вагой і памерамі. Асаблівая ўвага адаптатыўнасці. Канструкцыя гандлёвых стэлажоў дазваляе лёгка змяняць выкладку тавару. Гэта дазваляе імгненна рэагаваць на сезоннасць і змену спажывецкага попыту. Немножко более сложная система. Это не просто робот, это робототехнический комплекс, в котором реализовано несколько технических решений, как связанные с организацией хранения товара, отбора его роботом, так и с комплектованием заказа. Отдельная часть – это программное обеспечение, потому что этот комплекс должен работать как сам по себе, так и интегрироваться со всеми учетными данными. Акрамя робота для выдачы тавараў, комплекс абсталяваны ўжо вядомай кліентам АЗС касай самаабслугоўвання. Праз гэты тэрмінал можна імгненна оплатить паліва або заказаць каву. Прыгатаванне напою адбываецца на кававым апараце, які цалкам інтэграваны з уліковай сістэмай станцыі. Гэта новы ўзровень камфорту, дзе тэхналогіі працуюць на чалавека. Знаете, сегодня мир очень сильно меняется, стремительно, и очень важно, чтобы мы шли в ногу со временем, а даже не шли, опережали это время. Данное решение, они могут применяться не только на автозаправочной станции, они могут применяться в любом уголке нашей страны, в любом удаленном уголке страны, где, допустим, нецелесообразно, возможно, либо сложно держать работников, да, а могут использоваться данные роботизированной системы. Сёння гэты рабатызаваны комплекс праект пілотны. Гомельшчына стала першай пляцоўкай для выпрабавання тэхналогій заўтрашняга дня. Інжынеры і распрацоўшчыкі будуць уважліва сачыць за тым, як навінка прыжываецца ў рэальных умовах, каб у будучыні такія разумныя памочнікі сталі звыклай дэталлю кожнай вялікай паездкі. Тацяна Пеменёнкова, Валерий Гапанько, тэлерадыёкампанія «Гомель». Робаквест «Індустрія 4.0». 18 красавіка ў Гомелі адбудзецца абласны этап рэспубліканскага турніру па робататэхніцы. У праграме абласны конкурс выстава стэндавых дакладаў «Роба-Атріум» і конкурс інавацыйных распрацовак для сельскай гаспадаркі «Агравектар». І, канешне, спаборніцтвы па стварэнні робатаў, інтэрактыўныя забаўляльныя пляцоўкі і роба-футбол. Забаўляць гасцей будуць дыджэі радыёстанцыі «Гомель-ФМ». Там будет очень увлекательно, много интерактивных площадок, а также Гомель ФМ примет там участие. У нас очень много конкурсов, подарков от нас и наших партнеров, поэтому мы всех приглашаем. Турнір – гэта магчымасць для моладзі паказаць свае здольнасці, рэалізаваць навуковыя і пазнавальныя інтарэсы, закласці падмурак будучай вучобы і працоўнай дзейнасці. Спаборніцтва будзе праходзіць з 10 до 15 гадзін у палацы лёгкай атлетыкі.
Штогод на радаўніцу ў Беларусі наведваюць могілкі каля 1,5 мільёнаў чалавек. Большасць прыносіць з сабой штучныя кветкі. Людзі лічаць іх абавязковым атрыбутам дагледжанай магілы. Гэтая традыцыя ўзнікла некалькі дзесяткаў гадоў таму і не мае рэлігійнага абгрунтавання. Тым не менш, яна трывала замацавалася ў грамадстве. Многія асцерагаюцца асуджэння суседзяў, калі магіла застанецца без яркіх кампазіцый. Мы считаем тело храмом Духа. И тело усопшего тоже является храмом Духа Святаго, который однажды наполнит его своим присутствием и жизнью. И все, что мы делаем на могилах, должно соответствовать христианской вере. Живой цветок – это символ жизни и смерти. Поэтому лучше, конечно же, украшать могилу живыми цветами. Самое главное – это должна быть молитва. Эколагі зважаюць на зваротны бок даўгавечнасці такіх кветак. Вырабы з паліэстру, пенапласту і ПВХ практычна немагчыма падзяліць на фракцыі для перапрацоўкі. У выніку кожны год на палігонах адходаў аказваецца вялікая колькасць пластыка, які не раскладаецца. Несмотря на то, что они яркие, красивые, это не является экологичным. Поэтому Мозырская райинспекция призывает жителей Мозырского района отказаться от искусственных цветов и посадить на могилах усопших живые цветы, живые деревья, так как искусственные цветы очень долго разлагаются, что негативно сказывается на окружающей среде. Лепшая альтернатыва пластику – живые раслины. Кветки у горшках, многолетники, низкорослые хвоевые, газонная трава або вечна-зеленые хмызняки. Яны не патрабавальныя, добра прыжываюцца нават на бедных глебах и не наносят шкоды природе. І аб надвор'і. Доўгія выхадныя абяцаюць быць па-вясноваму пераменлівымі. Магчымы дажджы, туманы і замаразкі. Па інфармацыі Аблгідраметцэнтра, у суботу, 18 красавіка, днём паветра прагрэецца да плюс 14, у цёмны час сутак каля плюс 6. У многіх раёнах пройдуць невялікія ападкі. У нядзелю будзе воблачна з праясненнямі. Уначы і раніцай у асобных раёнах туманы і кароткачасовыя дажджы. Днём слупкі тэрмометраў наблізяцца да адзнакі плюс 16, ноччу да плюс 5. У панядзелак пахаладае, абыдзецца без ападкаў. Днём будзе не больш за плюс 9, ноччу ад мінус 1 да плюс 3. Гэтыя і іншыя навіны вы можете знайсці ў нашым тэлеграм-канале, а таксама на сайце ў інтэрнэце па адрасе tvrgomel.by. На гэтым выпуск завершаны. У студыі для вас працаваў Михаил Синицын. Усяго добрага і да сустрэчы ў эфіры. Эфир телеканала «Беларусь-4» продолжает де-факто. В студии Анна Кустачева. Здравствуйте. За минувшие сутки на Гомельщине зарегистрированы 2 пожара. Из-за неосторожного обращения с огнем горела хозяйственная постройка в деревне Пуховича. В результате пожара строение уничтожено. Второй инцидент произошел в Петриковском районе, и снова хозяйственная постройка. Вызов поступил из деревни Новые Головчицы. Итогом пожара стало повреждение стен, потолочных перекрытий и имущества в хозпостройке. Основная версия причины пожара – неосторожное обращение с огнем. В начале года в поле зрения правоохранителей попал мужчина 1983 года рождения. Он подозревался в изготовлении и употреблении наркотиков. Будучи наркоманом со стажем, житель областного центра причастность к совершению преступления отрицал. При личном обыске правоохранители изъяли у него шприц с иголкой. Эти предметы вместе с образцом букального эпителия мужчины направили на судебную медицинскую биолого-генетическую экспертизу. Согласно заключению эксперта, на шприце с иголкой выявлен генотип, который совпал с образцом подозреваемого. В отношении гомельчанина возбуждено уголовное дело. На этом выпуск завершен. Оставайтесь с нами и берегите себя. Я Анна Кустачева. Благодарю за внимание. Смоленский «Славутич» одержал вторую победу в финальной серии белорусской хоккейной экстралиги сезона 2025-2026 против жлобинского «Металлурга». Второй матч принял Смоленск. На протяжении 3 периодов обе команды показывали жаркий хоккей. И к концу матча счет был 3-3. Судья назначил овертайм. На последних секундах добавленного времени викторию «Славутичу» принес Максим Авраменко – 4-3. Далее команды переедут на юг Беларуси, где сыграют в субботу и в понедельник.
Сборная Узбекистана разгромила Люксембург в матче чемпионата мира в дивизионе 3В 14-0. Защитник Гомеля Артем Мальцев набрал 4 результативных балла, оформив голевой дубль и поучаствовав в 2 взятиях ворот. Благодаря первому голу Мальцева, после которого счет стал 3-0, сборная Узбекистана обновила рекорд по голам за один чемпионат мира в дивизионе 3В, установленный сборной Кыргызстана в 2023 году. Главным бомбардиром команды является бывший нападающий Гомеля Вадим Кравченко. На его счету 29 результативных баллов в 4 играх. Завтра футбольный клуб «Гомель» ждет принципиальное полесское дерби. В гости приезжает бронзовый призер чемпионата Беларуси 2025 Мозырская Славия. После 3 туров высшей лиги у команд равные показатели. По 4 очка, по 3 забитых и 3 пропущенных мяча. Стартовый свисток матча прозвучит в 18 часов. Спортсмены ВРЗ победили БЧ в поединке 22-го тура чемпионата Беларуси по мини-футболу. Принципиальное гомельское дерби прошло в упорной борьбе, и только в самом конце матча ВРЗ сумел дожать соперников 5-4. Положение в лидирующей группе сейчас таково. Столица 55 очков, БЧ 46, Витен 44, ВРЗ 44, Меркурий ГТК 41.